Дети – будущее наших дипломатических отношений, уверен посол Италии в Беларуси. Джулио Приджони сегодня подвел итоги пребывания группы итальянских подростков в нашей стране. О том, как ощущали себя в Минске посланники Италии, расскажет Ирина Сушкевич. Дети на то и дети, каб паўсюль адчуваць сябе аднолькава. Хаця, калі параўнаць тыдзень, праведзены ў Зубраня і наведванне беларускага парламента, то выйграе першы варыянт, а іншы запомніцца як унікальная магчымасць. Я ўвогуле першы раз у парламенце. Раскажу пра гэта сваім сябрам. Мінск трэба наведаць. Шмат зелені, людзі тут добрыя. Італьянскую Сардинию, посланцы якой побывали ў Мінску, можна смело назваць піянерам інавацыйных праектаў. З тых часоў, калі на аздараўленне пачалі выязджаць маленькія беларусы, штогод гэта аўтаномная вобласць прымае іх у сябе больш за 1500. Многія прайшлі італьянскае навучанне і цяпер паспяхова працуюць у беларускай эканоміцы. Чаму б не, падумалі нястомныя італьянцы. І 5 гадоў таму ў Мінску пры фінансавай падтрымцы рэгіянальнага ўрада адкрыўся вучэбны цэнтр Сардиния Глобал. Уже подготовлены более 3000 специалистов рабочей квалификации европейского уровня по строительным специальностям. Надо сказать, что подготовка таких специалистов – это мощный импульс для развития нашей строительной отрасли. Дзяцей ніколі не хвалююць такія дарослыя надуманасці, як «у мяне не атрымаецца» ці «я не ведаю мовы». Размаўляць можна і жэстамі, а пры жаданні за паўгадзіны можна стварыць маленькі шэдэўр, які па-беларуску «выцінанка», а на італьянскі лад – «вецінанто». Самае доўгае слово італьянскай мовы з 26 літараў «пречіпіте волісімо-вольменте» перакладаецца як «вельмі хутка, імгненна». Моўны парадокс, які характарызуе італьянскі характар. Самыя зацяглыя, казалася б, справы можна вырашаць хутка. Я ведаю, як закрыт дэфіцыт італьянскіх эканамічных кантактаў у Беларусі. На працягу 20 гадоў у гэтым працэсе адчуваўся застой. Цяпер пасля візіту ў Мінск прэм'ера Берлусконі стала відавочнай дынаміка. Толькі адзін прыклад. У рамках эканамічнай зоны Брэст адкрываецца новая чыгуначная лінія, якая напрамую будзе забяспечваць гандлёвыя пастаўкі з правінцыі Венета ў Брэст і далей па рэгіёнах СНД. На думку итальянских политиков, паміж Беларусью и Италией не просто двухбоковые отношения. Это обмен доверия между народами. Поэтому я думаю, что будет еще больше работы на это управление. Ирина Сушкевич, Виктор Борисов, Первый канал.